Да дня народзінаў Марка Шагала ў Віцебску адкрылася выстава «Бэла Шагал. Партрэт жонкі мастака». Экспазіцыя ў арт-цэнтры Марка Шагала распавядае пра сям'ю, адукацыю і кола зносінаў Бэлы Розенфельд, пра ейны шлюб з Маркам Шагалам ды іхнае сямейнае жыццё, пра ўплыў жонкі на сталенне і кар'еру мастака. Тот период Шагала, когда он возвращается из Парижа, уже известным европейским художником, и вступает в брак, женится на Белле, значит, она становится действительно тем образом, который переходит из одной работы в другую, очень известных образов, по которым мы, собственно, о Шагале судим. Біяграфія Бэлы Шагал раскрываецца ў шырокім культурным кантэксце на фоне гісторыі Віцебску да існавання ў ім габрэйскай абшчыны. Вот эти все материалы, они собраны воедино, чтобы создать такой цельный образ не только музы и жены художника, но и женщины высокообразованной и эмансипированной, мы не побаимся этого слова, довольно интересной. Экспазіцыя змяшчае копіі фотаздымкаў і дакументаў, што распавядаюць пра сям'ю Розенфельдаў, тагачасныя побытавыя рэчы, графічныя працы Марка Шагала з калекцыі музею. Цэнтральны экспанат выставы – аўтарская копія карціны «Дзень народзінаў», створаная ў 2003. В таком контексте к личности Беллы мы обратились впервые, и вообще для Беларуси это первая, единственная выставка, наверное. И возможно, что и для мирового сообщества собрать все так документальные материалы в одно место, пока не было таких проектов. У нядзелю аўтарскую экскурсію па выставе правядзе яе куратарка Людмила Хмяльніцкая, а экспазіцыя, прысвечаная Бэле Шагал, будзе дзеяць у арт-цэнтры ўвесь летні турыстычны сезон да сярэдзіны верасня. Да дня народзінаў Янкі Купалы помнік песняру чысцяць. Незвычайную акцыю зарганізавала грамадская арганізацыя «Сонечны круг», якая ўжо некалькі гадоў дапамагае людзям з інваліднасцю. Да акцыі прыцягнулі наведнікаў аддзялення дзённага перабывання для інвалідаў, што дзее ў маскоўскім раёне Менску. Таким чынам мы хотели долучить молодых людей з інваліднасцю, па-першае, да нацыянальнай культуры, каб яны адчулі повязь з усёй Беларусю, з нашым некім нацыянальным скарбам, больш даведаліся, яны рыхтаваліся, яны вучылі вершы, а таксама правялі час з карысцю не толькі для розуму, але і для рук. Яны, каб прадстаўнікі фірмы «Аталіан» паказалі ім, як працуюць прафесійныя клінеры, каб маладыя людзі з інваліднасцю маглі паспрабаваць сабе ў гэтай ролі. Прыбіранне помніку Купалу – самая маштабная акцыя з выйсцем у горад, якую актывісты з сонечнага круга зарганізавалі для людзей з інваліднасцю. Удзельнікі займаліся пастаментам. Для таго ж, каб пачысціць сам помнік, прыцягнулі прафесійную тэхніку і альпіністкі ладунак. Вышыванка ва ўсіх магілёўскіх інстаграмах. Лесвіцу да Дняпра ў цэнтры Магілёва упрыгожылі графіці ў нацыянальным стылі. Сёння выпускнікі школы гарадскіх ініцыятываў «Цяпліца» прэзентавалі свой праект, які ў народзе ўжо атрымаў назву «Лесвіца-вышыванка». Нарисован белорусский орнамент. Использованы 3 символа, которые означают семья, чистота и солнце. Внизу это солнце, повыше семья и 2 больших креста – это чистота. Использовано было около 20 литров краски, столько же грунтовки. Малюнок у выглядзе беларускага арнаменту наносілі на 50 прыступак ледзьве не месяц. Некаторыя элементы атрымаліся не адразу, і іх давялося выпраўляць. Затое гатовая лесвіца-вышыванка зрабілася самым ярким объектом мясцовага краявіду. Рука так и тягнется яе сфотографовать. Но эта лестница приобщает и горожан города к белорусской культуре и создает новый креативный арт-объект в городе. Мы считаем, что очень красиво. Подходит на такой, как национальный узор, красный цвет подходит все. Под флаг. Нам нравится. Чем больше будет интересного, тем больше нам будет интереснее жить. Лесвіца-вышыванка ўжо другая размаляваная лесвіца ў горадзе. Першую ў 2014 годзе упрыгожыла мастачка Аксана Еўдакіменка. Гэта толькі некаторыя аб'екты цэнтру гарадскіх ініцыятываў. Няўрадавай арганізацыі, якая мяняе воблік ды імідж гораду цягам апошніх 5 гадоў. Вольга Васильева, Магілёў. Калісьці жылі ў адным двары ды вучыліся ў адной школе, цяпер выставіліся ў адной мастацкай прасторы. У галерэі Бабруйскага мастацкага музею адкрылася выстава «Вытокі. Параллельные шляхи» Олега Захарэвича и Владимира Концадайлова. Переполняется все в груди, и такая, как меня захватила волна, вот шторм такой прямо всего так окатил. Вот от этого приема,
от всех людей, которые пришли, от родственников, от друзей, товарищей. Вообще, вот я очень счастлив, что такой проект получился. Это идея выставочного зала. Сначала Олегу, вот, Олег сказал, предложил мне вместе поучаствовать. Вот. Ну, я согласился, естественно, потому что мы там как-то вместе много-много лет, и как-то друзья большие. Поэтому эта инициатива шла от выставочного зала. Цяпер Олег Захарэвіч жыве і працуе ў Віцебску, дзе заснаваў творчае аб'яднанне «Март», ды стварае мадэрнісцкія працы. Уладзімір Канцадайлаў жыве ў Менску, працуе ў галіне станковага жывапісу і графікі. Удзельнік мастацкіх праектаў ды шматлікіх выставаў як у Беларусі, гэтак і за мяжою. Выстава ў галерэі Бабруйскага мастацкага музею будзе дзеяць да 29 ліпеня. Ірына Дарафійчук, навіны культуры.